Прывітанне, сябры. Ці чулі вы калі-небудзь фразу «калісьці павінен быць першы раз»? Дык вось, гэтае відэо мой першы раз. Мяне клічуць Антаніной, і я люблю фота і відэамантаж. Але ў мяне ёсць адна праблемка. У мяне няма матэрыялу, каб практыкаваць. І таксама у мяне ёсць мара ўсё ж такі пачаць размаўляць па-беларуску. І я вырашыла, што можна гэта звязаць у адзін праект. І таму вось нарадзілася такая думка зрабіць маленькія відэа практыкаванні, дзе я змагу і размаўляць па-беларуску, і змагу практыкаваць свой монтаж. Так. Суть гэтага эксперыменту ў тым, што я раблю відэа і каментую іх па-беларуску. Вось, але я толькі навучаюся. Свае памылкі і затупы я не буду монтаваць, бо гэта будзе прыклад таго ўзроўня, які зараз у мяне ёсць беларускай мовы. І мне самой будзе цікава, які ўзровень будзе ў канцы эксперымента. Я вырашыла, што гэта будзе каля 30 відэо. Магчыма, за тыдзень, магчыма, за месяц, магчыма, за 2, але гэта павінна быць 30 відэо. Я вырашыла, што гэта будзе не вельмі вялікія па фармату відэа, 10 хвілін на монтаж, на размаўленне. Мне здаецца, што гэта такі ўзровень, на якім я не выйграў з гэтага праекта і скончу яго. Вось таму, калі вы жадаеце паназіраць за тым, як я пачынаю размаўляць на беларускай мове ў спраўным жыцці, калі ласка, далучайцеся, мне будзе вельмі прыемна. А таксама, калі вы хацелі паспрабаваць размаўляць на беларускай мове, але чамусьці вы баіцеся, калі ласка, паглядзіце на мяне, на мае памылкі, як гэта атрымліваецца ў мяне, і, магчыма, натхненне да вас прыйдзе. Па фармату я вырашыла, што гэта будзе влогавы, такі лампавы фармат, што я раблю, кудысьці іду. Гэта дастаткова лёгка здымаць кожны дзень, не трэба ніякую шукаць тэму асабістую, поэтому ну, что-то очень русское. Что-то русское в условии поэтому. Таму. Дзякуй, што гэта праслухалі. Якая была думка? Так. Таму, калі вам цікавы фармат влогаў, далучайцеся, будзем з вамі размаўляць, падкідвайце мне ідэі для міні-влога, і будзем глядзець. І будзем глядзець, што з гэтага эксперымента атрымаецца. Дзякуй вам вялікі і да сустрэчы ў влоге. Сёння шпацыр пад дажджом, 10 000 крокаў па восеньскіх сцежках, потым крыху монтажу і выкладанне роліка на YouTube. І, вядома, некалькі думак напрыканцы. Вітаначкі, а выйшла я на вуліцу, каб прайсці 10 000 крокаў. Але такое надвор'е, хэллоуінскае нейкае, дажджы, вецер хутка. Тут яна вецер ёсць. Мне здаецца, што зараз я гэта не зраблю. Трэба будзе некалькі разоў на дзень выходзіць, каб было моя норма.
Ось у кастрычніку знайшла гриб гнаявік, які ядомы. Калі б было мне гэта цікава, я, магчыма, і паспрабавала яго. Але не, дзякуй, я толькі паздымаю яго. І на гэтым хопіць. Як і гэты парасон, мой праект часам можа вывернуць вецер. Нешта не атрымліваецца, кадр не такі, голас не той, словы зусім не беларускія. Але я проста выпраўляю яго і іду далей, бо галоўнае рухацца. Толькі скончыла мантаваць відэо пра Гродно, дзе мы былі ў панядзелак. Зараз буду яго дадаваць на YouTube. Вось. І нейкая атрымліваецца у нас задача назваць гэтае відэо пра Гродно. І была ў мяне спрэчка з хлопцам, ці можна гэта называць Гародні і Гродно. І вось у той кніжцы, якую я набыла у Гродно, так, вось яна, тут прям адказ. Як гэта сказаць? Корректно. Тут написаны мой адказ. Варыянты назвы ў розных крыніцах. Городна, Гародня, Гродна. Такім чынам атрымліваецца, што я ў спрэчкі была не права. Але хлопцу гэтага знаць не трэба. Што з гэтага атрымаецца. Цудоўна, што YouTube зараз дазваляе аўтаматычныя субтытры рабіць беларускай мовы. Але трэба пераправяраць, бо вось, напрыклад, пра касцёл Францыска Ксаверыя. Чамусьці ён вырашыў не барочная, а парочная вялікасць. Таму вось трэба зараз выпраўляць. Вось такое відэо у меня атрымалася. Калі вам спадабалася, ставьте падабайкі, пішыце каментары, мне будзе вельмі прыемна. І да сустрэчы ў наступным влозе. Пока. Мне здаецца, яшчэ ніхто не гатаваў моці на беларускай мове. Ось, глядите, что я бачила.
Как будет приглашаю?